Прывітанне, сябры, меламаны, аматары якаснай музыкі і беларускіх артыстаў. Сёння з вами я, Дмітрый Карась. Здзівіліся? Спадзяюся, прыемнае здзіўленне, але то, што не чакалі, дык гэта я разумею і не крыўдую. А ведаеце, чаму я з вами? Калі вы не сочыце за навінамі і яшчэ не здагадаліся, якое маштабнае свята грыміць на ўсю Беларусь і блізкае замежжа, менавіта тут музыка льецца ручаём ва ўсіх танальнасцях і на ўсіх мовах. Вакол нас не тое, што ўвесь свет кружыць, а зоркі, зоркі ўсіх велічынь. Бо гэта наш Віцебск, летняя сталіца музыкі, і гэта доўгачаканы, родны і любімы славянскі базар. Дык вось, пакуль Воля Сацюк з Кірылам Ермаковым песні спяваюць, у мяне з'явілася адказная місія агучваць вынікі тыдня хіт-парада «100 песень для Беларусі». Бо што нам Валера Меладзе і Грыша Лепс? Ёсць жа Віталя Карпанаў, Пракаповіч там, ну і, вядома, я. А пачынаць па традыцыі павінен са спісу нешчасліўчыкаў тыдня, з тых, каму крышачку не хапіла вашых галасоў. Але я хачу звярнуцца да спадара рэжысёра. Можа, толькі сёння мы зробім выключэнне для нашых выканаўцаў і ўсе застануцца. Што? Толькі калі я саступлю сваю пачэсную прыступку? Не, мы так не дамаўляліся, ну вы бачылі. Я спрабаваў. Ды не, змагаўся за хіт-парадных лішэнцаў як мог. Мяне проста вымусілі абвясціць спіс тых, хто сыходзіць з дыстанцыі, але, як казаў Ніцше, тое, што нас не забівае, робіць мацней, а Ніцше я давяраю, ён дрэннага не параіў бы. Таму вось спіс тых, каму мы, спадзяюся, часова кажам арывідэрчы. Ось-пад дуба, з-пад бярозы, ось-пад дуба, з-пад бярозы, вада працякае, вада працякае, нельга тае вады піці, нельга тае вады піці, вада ключавая, вада ключавая. Зимой и летом елка горела, Боже мой, Боже, елка горела. Елка горела, девок сбирала, Боже мой, Боже, девок сбирала. Девок сбирала, кубочки мыли, Боже мой, Боже, кубочки мыли. Кавалася зюлечка, сзади на погосте приехали три казаки, до дзяўчыны ў гости, ў гости. Один ідзе, коня вядзе, другі сядло вяжа, трэці стаіць на ганачку. Добры вечар, кажа, кажа. Не спалося моладзі, не драмалася, не спалося моладзі, не драмалася, приснілася моладзі мілага рука, приснілася моладзі мілага рука, прачнулася молада, мілага няма, прачнулася молада, мілага няма. О, як же ж сумно, о, як же ж нудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно. Любила хлопца, забудь і трудно. Нечаканыя вынікі, скажаце мне вы. Трэба было лепш галасаваць, скажу вам я. І калі вы не ведаеце, як цяпер жыць без спеваў Наталі Камісаравай, нагадаю, вярнуць выканаўцаў, якіх вы выпадкова згубілі, толькі вам па сілах. Пакідайце свае пажаданні, просьбы, прапановы ў нашай афіцыйнай групе УКантакце. І зноў наталяйцеся любімымі песнямі. Гаджэты ў рукі, даражэнькія, бо ў нас тут намячаецца сур'ёзнае музычнае папаўненне. Каб затрымаць сваіх фаварытаў у абойме хіт-парада, вам спатрэбіцца ставіцца цяжкая артылерыя з ноутбукаў, планшетаў, тэлефонаў, сваіх сяброў і суседзяў. Сустракаем і вітаем чарговую пяцёрку талентаў. Стала. Сваім таполям пакланюся я. Больш не будзем, не будзем. Больш не будзем, не будзем. А як же мне не кричать, треба висока лятать. Ой, висока, висока, от родины далека, отбилася от труду, ніби камінь у воду. Ой на, ой на, ой на, ой на, ей. Ой на, ой на, ой на, ой на, ей. Ой, журавка, журавка, як же не кричать, треба висока лятать. Ой на, ой на, ой на, ой на, ей. Ой на, ой на, ой на, ой на, ей. Ой, журавка, журавка, як же не кричать, треба висока лятать. Упав камінь, де лежить, наче шпині гора жить. Не дай Боже захвореть, нема кому й пожалеть. Не дай Боже помирать, нема кому й поховать. Поховає чужина, знать не буде родина. Ой на, ой на, ой на, ой на, ей. Ой на, ой на, ой на, ой на, ей. Ой, журавка, журавка, як же не кричать, треба висока лятать, треба висока лятать. Ой на, ой на, ой на, ей. Ой на, Марусенька, незамужня, не любишь ты казаченьку, бо не нужна, бо казаче познаходить не одну ён Марусеньку з ума зводить. Ой, у лузе при долине колыхала Марусенька две дятины. Колыхала, ды пела, про кого ж я? праз Бога, ці праз тога казачэнька маладога. Ой, у лузе пры дубочку калыхала Марусенька сына й дочку. Ой, у лузе пры дубочку калыхала Марусенька сына й дочку. Як пайду я раніцою да крыніцы, а майго мілога вочы як чарніцы. Каб я знала, не кахала, я б з табою пад вярбою не стаяла. Ой, скажыце, добрыя людзі, як тут быці? Ці пакінуць мне мілога, ці любіці? Каб я знала, не кахала, я б з табою пад вярбою не стаяла. Каб я знала, не кахала, я б з табою пад вярбою не стаяла. Ой, настане та хвіліна расставання, пачынаем цалавацца аж да рання. Каб я знала, не кахала, я б з табою пад вярбою не стаяла. Каб я знала, не кахала, я б з табою пад вярбою не стаяла. Як пайду я раніцою да крыніцы, а майго мілога вочы як чарніцы. Каб я знала, не кахала, я б з табою пад вярбою не стаяла. Ой, скажыце, добрыя людзі, як тут быці? Ці пакінуць мне мілога, ці любіці? Каб я знала, не кахала, я б з табою пад вярбою не стаяла. Каб я знала, не кахала, я б з табою пад вярбою не стаяла. Я ўжо адчуваю, як пачалі хвалявацца хіт-парадаўцы ад такіх галасістых новабранцаў. І правільна, бо здаровую канкурэнцыю яшчэ ніхто не адмяняў. Цудоўная дзясятка тыдня. Не расслабляемся, а ўступаем у музычную барацьбу. Хтосьці падказвае мне, што Саша Нэма хлопец гаспадарчы. Па меншай меры, пра прыстасаванне млына ён ведае не па чутках. Як навык здабывання мукі дапамог яму трапіць у хіт-парадную абойму? Пытанне. Але мукой цяпер мы забяспечаны. Пайду гугліць рэцэпты кексаў ды берлінераў. А вы слухайце і галасуйце. А на горе мельница, мельница. Давай, давай. А на горы мельница, мельница. А на горы мельница, мельница. Верцам, перцам, дубцам, лупцам, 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 перцам, дубцам, всё. На девятым радку мы бачым адзін туман. Можа, гэта ён не дае вам разглядзець усе вартасці Віталя Карпанова. Гурт «Дразды» на чале з гумарным фронтменам спяшаецца выправіць сваё становішча. Віталік, хутка на сцэну і без фанацкай падтрымкі лепш не вяртайся. За туманам нічога не відно, за туманам нічога не видно. Толькі видно дуба зелянога, толькі видно дуба зелянога. Под тым дубам крыніца стаяла, под тым дубам крыніца стояла. С той крыніцы девка воду брала, с той крыніцы девка воду брала. И уронила золото колечко, и уронила золото колечко. Колечко достанет, а кто это колечко достанет? Той со мною нарушничок станет, той со мною нарушничок станет. Отозвался казак молоденький, отозвался казак молоденький. А я тое колечко достану, а я тое колечко достану. Поўныя сіл мы ўздымаемся вышэй па прыступках і адразу на восьмай знайшлі навічкоў тыдня гурт «Неруш» з народнымі танцамі і запалам. Тэмп, з якім коціцца іх крэмпавае колеса па музычнаму рэйтынгу, уражвае і патрабуе асобных апладысментаў. Ды навошта вашыя модныя спорткары, калі такая звышхуткасная прылада адшукалася? Крамповое колесо, колесо, выше клена стояло, стояло, выше клена стояло, много дива видано, много дива видано, видано. И шли девки через двор, на их сукні як макцвет, як макцвет, стали сукні палаті, а дуброва зяяті, а дуброва зяяті, зяяті. Стали девки гасити, гасити, цебрам воду носите, носите. Скольки у цебрах водицы, стольки у девчат правдицы, стольки у девчат правдицы, правдицы. Где плавала кладочка, кладочка, там стояла павочка, павочка. Кремповое колесо, выше клена стояло, выше клена стояло, стояло. На трэцім з канца месцы, амаль што з бронзай у руцэ, сустракаем хітмейкера Віталя Пракаповіча. І кліп у яго летні, і мелодыя ў песні лёгкая, і сам Віталь таленавіты, я бы нават сказаў, геніяльны. Эх, запісаць бы з ним дуэт, ды разам у хіт-парад. Ты, Віталь, калі надумаеш, тэлефануй, а мы слухаем. Саченьку, я перейду річку, до дівчини на всю нічку. Я річку перейду, чобіт не замочу, щоб люди не знали та й не говорили, до котрої я ходжу. Щоб люди не знали та й не говорили, до котрої я ходжу. Сядаю, а моя милая та й чорнобривая вечора ти не схотіла, а моя милая та й чорнобривая вечора ти не схотіла. Чи ти захворіла, чи набила мати, що ти не виходиш в зелений садочок червоную руту рвати? Що ти не виходиш в зелений садочок червоную руту рвати? Ти не заболіла, ні набила мати, зустрічай з рушниками, приїду сватами, у неділю я раненько. Зустрічай з рушниками, приїду сватами, у неділю я раненько. Свети місяченько, показуй стеженьку, везу собі жінку, до матулі у хатинку. Везу собі жінку, до матулі у хатинку. Везу жінку, везу жінку, везу жінку. Везу жінку, везу жінку, везу жінку. Вы думаеце, пакуль Вольгі няма, я тут службовым становішчам карыстаюся. Вось хай стане сорамна таму, хто так лічыць. Я не для сябе стараюся, а для вас і для артыстаў нашых галасістых. І зараз гэта прадэманструю. Дарагія гледачы, я веру ў ваш музычны густ і ідэальны слых. Таму вы не пакінеце таленты без падтрымкі. Галасуйце за Волю Сацюк, бо дзіва наша стала ў рэйтынгу шостая. Замуж. У сярэдзіне нацыянальнага хіт-парада яна, валадарка стыхій, якая заўсёды ведае, куды вее вецер. Валянціна Альшанская. Ці адказвае яна за доўгае антилетняе надвор'е? Не ведаю. А вось за яе пятую прыступку, вядома, адказваеце вы, фанаты спявачкі. Намёк зразумелі? Добра. Тады Валянціна Альшанская, «Куды ветер вее». Куды ветер вее, туды я хілюсь, што людзі гавораць, то я не баюсь. Што людзі гавораць, то я не баюсь. Людзі пагавораць, ды полягуць спаць, а я маладзенька, з міленькім гуляць. А я маладзенька, з міленькім гуляць. Прагуляла ночку, прагуляла дзве, а на трэцю ночку прыйшла на зарэ. А на трэцю ночку прыйшла на зарэ. Любоў не забава, кроў не вада, любіла мілага, а цяпер бяда. Любіла мілага, а цяпер бяда. Любіла мілага, у войска пайшоў, ён сабе другую, лепшую знайшоў. Ён сабе другую, лепшую знайшоў. Фолк-рок разам з сырным пірагом. Аказваецца, верны шлях да поспеху сярод хіт-парадных прыхільнікаў. Так, мы заўсёды і гурту фолкор радыя, і іх гастранамічным ізыскам. А тое, што прыступка чацвёртая, гэта не бяда, а зусім наадварот, бо значыць, ёсць куды расці музыкантам-кулінарам. Был на свете хлопец даволі малады, любіў ён дзеўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, любіў ён дзеўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, любіў ён дзеўчыноньку ды сырам пірагі. Ці чулі, о, ці чулі вы, ніколі не мяняйце любоў на пірагі. Ой, ці чулі, ой, ці чулі вы, ніколі не мяняйце любоў на пірагі. Ой, ці чулі, чулі, ой, ці чулі вы, ніколі не мяняйце любоў на пірагі. Ой, ці чулі, чулі, ой, ці чулі вы, ніколі не мяняйце любоў на пірагі. Вось у мяне пытаюцца, як гэта я ўсё паспяваю і праграмы весці, і бабачкі пад пінжак падбіраць, і песні спяваць. Ніякага цуду, сябры, проста прафесійны тайм-менеджмент. Ну і зразумела, прыхажуня Марыда паўплыла на станоўчы вынік нашага дуэту. Што б мы рабілі без жанчын, не ведаю. І наш дуэт на гэтым тыдні трэці. Віно да віно, зеляно. Небі, небі, славний панічик, віно да віно, зеляно. Як ти будеш жалітеся, віно да віно, зеляно. Я твою паненку славно перев'язу, віно да віно, зеляно. І сукенки не замажу, віно да віно, зеляно. Полем, бором, вино да вино, зеляно. Полем каменным, лесом коренным, вино да вино, зеляно. Я ты академии поперекопаю, вино да вино, зеляно. Я ты академии попересякаю, вино да вино, зеляно. Пакрысе прыступка за прыступкай падымаецца Кейсі да запаветнага пастамента да алімпу музыкантаў. І нешта мне падказвае, што хутка яна прымусіць перапрануцца ў вышыванку ўсіх хіт-парадаўцаў. А што? Я не супраць, я толькі за. А пакуль завадныя рытмы з народным адзеннем давялі дзяўчыну ажно да другога месца. Дзяўчына вышыванку вышывала, дзяўчына вышывала чорную і чырвоную нітку слала. Вышывала дзяўчына, вышывала. Кветачка, расставанне, а чырвона нітачка, то каханне. Тая чорна нітачка лёгка злалась, а чырвона нітачка час дарвалась. Тая чорна нітачка лёгка злалась, а чырвона нітачка час дарвалась. Let's go, let's go. Hey, right now, dance. Hands up, hands up, hands up, hands up. Let's go, let's go. Hey, right now, dance. Hey, right now, dance. Hey, right now, dance. Dance, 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 dance. Come on, come on. Звычайна інтрыга заключаецца ў тым, хто з выканаўцаў у рэйтынгу на першым месцы. Ключавое слово «звычайна», і яно не пра нас, бо наш хіт-парад ён унікальны, як і нашы таленавітыя артысты. Без здзіўленняў і нечаканасцяў залатыя медалі ўручаюцца сёння Лесе Кодуш і Славе Нагорнаму. Віншуем Леся, віншуем Слава. Ляцеў воран. А ў тым садзе размаўлялі дзеўка і казак. Ці не выйдзеш, дзяўчынанька, замуж за мяне? Я прыеду са сватамі заўтра да цябе. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Адказала дзяўчынанька таму казаку. Ёсць у мяне ўжо каханы, верная яму. Зайшло сонца за ваконца, за зялёны сад. А ў тым садзе размаўлялі дзеўка і казак. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Зайшло сонца за ваконца. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку. Зайшло сонца за ваконца. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце 3belarus.by. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» УКантакце. Галасуйце, прапануйце, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца. Убачымся праз тыдзень.